Пасяўная кампанія на Шклоўшчыне ў поўным разгары. Па стане на 3 мая засеяна ранніх яравых збожжавых і зернебабовых культур без уліку кукурузы, грэчкі і проса 12 310 гектар. Поўным ходам у раёне ідзе пасеў аднагадовых траў, бульбы, кукурузу на сілас і зерне, а таксама лёну даўгунцу. Дарэчы, для сяўбы лёну і кукурузы цяпер наступіў аптымальны тэмпературны рэжым. Наша здымачная група сумесна са старшынёй прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу адправілася ў поле для таго, каб павіншаваць лідараў пасяўной 2017 з дасягнутымі вынікамі. На поле паблізу вёскі Гаваракі праца ідзе поўным ходам. І гэта не дзіўна. Цяпер надвор'е і тэмпературны рэжым спрыяе таму, каб механізатары паспелі завяршыць сяўбу лёну ў тэрмін. А для гэтага неабходна максімальна прадукцыйна выкарыстоўваць пасяўную тэхніку. Погодные воды слабоватые, конечно. Идет дожди в основном мешают. Уже посев практически был бы закончен, но погодные условия не дают массово так отсеяться. Ну, будем стараться за эту неделю, за вторую, может, как отсеем. Мне эта работа очень нравится, лежит в ней душа. Праца аграрыю на зямлі заўсёды ў пашане. Райкам прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу падвёў прамежкавыя вынікі працоўнага суперніцтва механізатараў. Таму лідараў пасяўной прама ў поле павіншаваў старшыня прафсаюза Алексей Дзядкоў. Ён уручыў механізатарам лісты падзякі ад раённага выканаўчага камітэта і прафсаюза, вымпела, сцяжкі і грашовыя прэміі. Я думаю, что ежедневное подведение итогов на весенне-полевых работах, даже вот и сегодня на севе кукурузы, посеве льна, подводится ежедневно и поощряются лучшие из лучших. Районным исполнительным комитетом совместно с Белорусским профсоюзом работников агропромышленного комплекса по поручению Василия Владимировича Ветинова, нашего председателя комитета, все обеспечено, можно сказать, в полном объеме. Те труженики, которые задействованы, не жалуются, а только говорят огромное спасибо, как местные власти, так и профсоюзам. Я думаю, что весенние полевые работы идут к завершению, мы их достойно завершим, без всяких ЧП, без всяких происшествий, достойно подведем итоги и лучших из лучших наградим. А на поле каля вёскі Слабодка механізатары адкрытага акцыянернага таварыства Александрыйскае занятыя на севе кукурузы. Тут у лідарах Дмітрый Шарснёў і Александр Якутін, пасеўшы 322 і 300 гектараў гэтай культуры адпаведна. Віншуючы занятых на веснавых палявых работах працаўнікоў, Алексей Дзядкоў выказаў шчырую падзяку і ўдзячнасць за іх добрасумленную працу, адказнасць і старанне.